1 верасня вырастуць зарплаты. У Беларусі павышаюцца тарыфныя стаўкі педагогам і медыцынскім работнікам, а таксама тарыфная стаўка першага разраду бюджэтнікаў. Адпаведны праект пастановы Савета міністраў падрыхтаваны па даручэнні кіраўніка дзяржавы і падпісаны. Такім чынам, як спрагназавана, сярэдняя зарплата па краіне у бюджэтнікаў да канца года павялічыцца да 860 рублёў. Добрая новина о повышении заработной платы наставников подоспела аккурат до свята Дня ведаў. Повышение тарифных ставок педагогичных работников и помощников-выхавальников детячих садков предугледжено на 20%. Разом со ставкой вырастут премии и доплаты для стимулирования за показчики по профессийной деятельности. Повышение окладов, конечно же, сыграет существенную роль в повышении престижа педагога, повышение его авторитета, изменение общественного сознания. Отношение к педагогу как к человеку, который делает сегодня, формирует личность. Пытанне прэстыжу педагагічнай прафесіі падымалася не аднойчы. Шмат чаго ў патрэбным накірунку ўжо зроблена. Гэта і адкрыццё педагагічных класаў, прафесійныя конкурсы, спецыяльныя фонды па падтрымцы. Вялікі напрамак – асобная сістэма заахвочвання маладых настаўнікаў. Это не только матэрыяльная падзержка педагогаў. Должна быць і сацыяльная падзержка, і соответствующие жилищные условия. И, может быть, на приобретение самых необходимых первостепенных нужд обратить внимание на молодого специалиста и, может быть, выделить беспроцентный банковский кредит, как было это 20 лет назад. Адзначым, што захады па павышэнні прэстыжу прафесіі прымаюцца як на дзяржаўным узроўні, так і на рэгіянальным. Што тычыцца апошняга кроку з падпісаннем адпаведнага праекта пастановы Саўміна аб павышэнні тарыфнай стаўкі, сярэдняя зарплата па краіне ў бюджэтнікаў да канца года павялічыцца да 860 рублёў.